Умілаваныя Христусе Пану, браты і сёстры. У гэты святочны вечар з вялікай радасцю мы вітаем адзін аднога. Христос нарадзіўся, Бог аб'явіўся. І тлумачым, у месце Давіда нарадзіўся нам збаўца Пан. Таму кожны з нас у гэты момант вандруе верай і думкай менавіта там, дзе Бог уваходзіць у гісторыю чалавека. Стаўшыся нашым братам, родзіцца з Панны Марыі. Аб гэтым сведчаць пастушкі і 3 каралі, якія першымі прывіталі дзіцятка Езус у Віфлеемскай Бэтлеемцы. Прывіталі, бо распазналі ў ім Месію, якога народ, абраны праз Пана Бога, чакаў вякамі. І вось гэты момант сустрэча чалавека са сваім створцай. Вось момант, калі ў абдымцы любові чалавек яднаецца з Богам. Скажам, Бог дазваляе сябе прытуліць, каб чалавек больш не адчуваў сябе самотным і пакінутым. Дарагія, да гэтай сцэны, да Бэтлеему на працягу стагоддзяў імкнуліся мільёны пілігрымаў, бо там неба яднаецца з зямлёй. Свайго часу святы Францішак Асіскі ажывіў літару слова аб Божым нараджэннем, ладзячы першую на ўзор Віфлеемскай бэтлейкі жывую бэтлейку ў сваёй малой радзіме, у Грэччо, што ў Італіі. На гэтым месцы сёння знаходзіцца кляштар, дзе папа Францішак 1 снежня абвясціў свой апостальскі ліст пад назваю «Адмірабіле сігнум» – цудоўны знак, прысвечаны значэнню і каштоўнасці калядных бэтлеек. Бэтлейка, напісаў папа, гэта як быццам жывое Евангелле. Яна паказвае нам пяшчоту Бога і тое, што Ён апускаецца да нашай мізэрнасці. Бэтлейка дапамагае нам нанава перажыць тое, што адбывалася ў Бэтлееме, адчуць свой уласны удзел у гісторыі збаўлення, а таксама дазваляе перадаць праўду веры, якая кранае за душу і ўзрушвае. Браты і сёстры, стала і нашай традыцыяй ладзіць святочныя дэкарацыі задоўга да свята. Вуліцы і плошчы нашай радзімы зіхацяць гірляндамі і святочнымі віншаваннямі. Дзеці і моладзь цешацца першаму снегу і першай зорцы. Усе мы цешымся, што дар міру, які прынёс на зямлю нованароджаны Езус, з'яўляецца канструктыўным элементам нашага грамадства. Бо нашыя продкі прынялі, здолелі адстаяць, захаваць і перадаць нам гэты Божы дар. Сёння дзякуем за мір, жыццё і веру. Умілаваныя, сэрца бэтлейкі пачынае біцца толькі ў той момант, калі на Божае нараджэнне ў ёй з'яўляецца фігура нованароджанага дзіцяткі Езус. Таму жадаю вам, каб вашае сэрца жыло Богам і білася для другога чалавека. Няхай новы 2020 год ад Пана на нашай бацькаўшчыне будзе і далей, напоўнены мірам, дабрабытам і братняй любоўю. Са святам Божага нараджэння і Новым годам!